грамадства само сабе дало такі пендаля штуршка, каб развівацца больш хутка. Гэта цалкам лагічнае завяршэнне нацыянальнага праекту 20-х гадоў. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Еўрарадыё. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы не спыняемся фармуляваць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю як звычайна, без спыну і стомы. У студыі вядучыя Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук, наш сённяшні выкшталцона апрануты госць, палітолог Андрэй Егораў. Добрый день, Андрей. Я так паўжартам пачаў нашу праграму, але пытанне сапраўды вельмі пачну з вельмі сур'ёзнага пытання. Мы записываем гэтыя нашыя праграмы пасля першай хвалі каранавіруса, пасля жнівеньскіх падзеяў. І вот пытанне як да палітолага. Ці мог ты прадбачыць, там, скажем, паўгода таму, а можа год таму, а можа нават і там колькі месяцаў таму, што у Беларусі будзе адбывацца тое, што мы бачым пасля 9 жніўня? Не, я не мог гэтага прадбачыць. Рэвалюцыя гэта заўсёды такі спантанны, нечаканы акт. А это революция? Конечно, гэта рэвалюцыя, гэта дэмакратычная рэвалюцыя, такая падобная на буржуазнай рэвалюцыі, ці нават калі шукаў аналагі таму гісторыі, яна нечым падобная да такіх рэвалюцыйных рухаў, антыманархічных рухаў, прапарламенцкіх рухаў паўночнай Еўропы. Вот калі там Грюндвік дзейнічаў у тыя часы, і па сваіх патрабаваннях, такое ўзнаўленне справядлівасці, станаўленне дэмакратычных інстытутаў, ўзнаўленне функцыянальнай мадэлі там дэмакратыі там у розных сферах, яно нечым нагадвае. Прадбачыць такое не было ніякай магчымасці. Вот тое, што было відавочна, што можна было прадбачыць, і тое, пра што я казаў тады за паўгады яшчэ да пачатку і за там вот з пачаткам высоўвання новых кандыдатаў, гэта тое, што будуць масавыя пратэсты, і гэтыя масавыя пратэсты будуць большыя, чым раней, але я не мог прадказаць, конечно, не массовости такой, якая она была, не працягласці гэтых пратэстаў. А на чем вы основывали свой прогноз о том, что будут массовые протесты? На той час уже было відавочна, што беларускае грамадства было такое абуранае. Эта відавочнасць, она проявлялась где? Гэта было ад настрояў, скажем так, сацыяльных сетак, дзе мы гэта бачылі рэакцыю людзей там на падзеі каронавіруса, пытанняў, якія былі там сацыялагічных адносна таго, як грамадзяне ставіліся да таго, як дзяржава паводзіла сябе адносна каранавірусу. І тады заўважна было, што, па-першае, яны лічылі, што дзяржава была непраўдзівая адносна да іх, яны казалі, што яны нам і ўгалі ўвесь гэты час. Па-другое, што меры, якія прымаліся, былі недастатковыя. Прычым беларускае грамадства патрабавала дастаткова такіх лайтовых мераў адносна каранавірусу. То бок яны хацелі хаця б там забарону на масавыя мерапрыемствы, хаця б там нейкія разумныя паводзіны ў адноснах да каранціну ў школах і ВНУ, то бок татальнага каранціну ніхто не патрабаваў. Але вось і, канешне, там Лукашенко сам пастараўся там зачапіць шмат якія сваі грамадства ў сваіх такіх выказваннях, якія былі на мяжы прыстойнасці там увогуле. Извините, я вас опять прибью. По-моему, Александр Григорьевич на меже пристойности вообще 26 лет последний существует. То есть я так для себя смотрел, когда мне показалось, что он вообще не умеет разговаривать. В смысле, это не такой политик, который влюбляет в себя своим обаянием. Он прям в самом деле грубит. И он грубит постоянно. И он в прошлом году грубил, и в позапрошлом году грубил. Тут, можливо, граў кантэкст успрыняцця. То бок, гэта тычылася экзістэнцыяльных рэчаў людзей. Людзі паміралі.
паміралі блізкія людзі адных людзей, гэта выклікае спачуванне пэўна іншых людзей, і для беларусаў гэта так нармальна, як бы спачуваць, як бы мы карэктна паводзім сябе ў такіх выпадках, нават калі там памірае чалавек, з які ты быў усё жыццё не згодны, там то у выпадку, калі чалавек памірае, ты шукаеш добрыя словы, каб нешта сказаць. Лукашенко не шукаў гэтых добрых словаў, то бок і гэта абурала грамадства. І таксама давер да меда. То бок быў шмат стадій. Не выходил. Гэта павольны працэс, то бок Чарнобыль быў даўно. Так, а люди ж умирают сейчас. Вастрыня адчування гэтага, яна згладзілася, людзі прызвычаіліся да гэтай сітуацыі. Прапаганда шмат гадоў там з кейса там Бандажэўскага там і раней, яна усяляк згладжвала гэтае пытанне кшталту таго, што няма там такога ўздзеяння. Розныя такія псеўданавуковыя там даследаванні там выпускаліся адносна таго, што няма такой пагрозы ад радыяцыі, яна наўпрост не выклікае гэтых смерці. Там таксама навуковым сэнсе гэта вывучэнне такіх доўгіх трэндаў, як бы уплыву, да? І таму як бы людзі не ўспрымалі смяротнасць ад раку наўпрост з наступствамі Чарнобыля зараз. Чалавек памірае, як бы магчыма, Чарнобыль, так, гэта паўплывала, але наўпрост гэта не звязваецца. Просто не чапляла. А тут вельмі вострая сітуацыя. Вось, пандэмія разварочваецца, людзі відавочна паміраюць, відавочна праблемы у бальніцах. Гэта тычыцца персанальна людзей знаёмых, знаёмых. Гэта зараз разварочваецца. І ў гэтай сітуацыі зараз мы бачым неадпаведныя паводзіны. Замоўчванне, скажэнне статыстыкі, хусня, абразы. Андрей, яшчэ можа быць пытанне з катэгорыі было-стала. Мы тут не адзін раз чулі такое, што, скажем, беларуская нацыя, як нацыя, яшчэ не склалася. Ідзе працэс станаўлення, гэтак далей. Безумоўна, былі і тыя, што казалі, што мы тут даўно нацыя, але ваше стаўленне. Ці беларусы былі нацыяй ужо там не один год, а можа і не одно стагоддзе, ці, скажем, гэтыя працэсы, што адбываецца зараз, гэта паўплывала неяк на больш хуткае фармаванне нас як нацыі. А можа быць, нас выкрысталізоўвае нас. У нас спецыфічны лёс, таму што беларуская нацыя нафармавалася не падобна на тое, як фармаваліся і падобна і не падобна часова, як фарміраваліся нашыя нацыі краінаў суседзяў, таму што мы гэты нацыянальна будаўнічы працэс не паспелі завершыць на пачатку 20-го стагоддзя. І беларусы патрапілі ў такую сітуацыю асавечвання, паўстання такой этой савецкай нацыі, і ішла такая павольнае станаўленне фактычна беларускай нацыі. Оно ніколі не прыпынялася, але гэтыя умовы станаўлення былі неспрыяльныя. Этот романтычны перыяд станаўлення нацыі скончыўся, мы попалі ў такую эпоху постмадэрнага грамадства, дзе увогуле вялікія наратывы яны таргетаваліся з усіх бакоў, і таму паўстанне беларускай нацыі адбывалася ў такіх умовах, калі ніводная нацыя не фармавалася. І, канешне, рэвалюцыйныя падзеі паўплывалі на штуршок у фармаванні агульнасці, гэтай беларускай агульнасці, сімваляў, якія з'явіліся хай на фоне пратэстаў, якія былі, агульнасці адчування сябе адзіным нечым такім, чаго не было ўвогуле раней. Мы ж заўсёды бульбасарач любім устраиваць па розных пытаннях. А тут такая шалёная, гэта новая ступень салідарызацыі грамадства, салідарнасці. Тут відавочна эта сацыяльная атамізацыя беларусаў, яно змянілася этой салідарызацыяй, паімкненнем да салідарнасці з іншымі групамі, людзьмі. І гэта пранізвае зараз грамадства. І так ідзе фармаванне грамадзянскай супольнасці, грамадзянскай нацыі ў Беларусі. А вы можете сказать, эта супольность, она чего хочет? Какой-то проект там есть?
ну, или какое-то такое базовое представление, вот, какое бы будущее мы хотели бы? Ну, мне падаецца, тут вось зараз, ну, так, такога глобальнага палітычнага праекту там, ну, не ведаю, такого вот вялікага. Яго няма, там все дастаткова проста. То бок, там глыбіня нацыянальнай ідэнтычнасці, яна ж не змянілася. Гэта такі доўгі працэс. То бок, беларусы уяўляюць як бы сваю краіну як дзяржаўнасць і тэрыторыю у асноўным. Ну, там, ну, пэўны культурны кантэкст, канешне, існуе, але гэта не беларуская мова, не нейкае адзінае рэлігійнае там пачуццё, там не беспадстаўныя там культурныя нацыянальныя гістарычныя героі. То бок, такая вот глыбіня дастаткова там нізкая. Яна не змянілася, і то бок вось гэта праект зменаў, ён тычыцца справядлівасці і ўзнаўлення функцыянавання дэмакратычных інстытутаў у Беларусі. То бок вяртанне там законнасці у краіне, пакаранне там віноўных, адказных за там гвалт, які быў. І ну, вось ідзе такое раздзяржаўленне усіх грамадскіх сфераў, якія раней былі падпарадкаваныя дзяржаве. Да? То бок там у адукацыі людзі хацяць, каб школа вучыла, як бы, і была пазбаўлена там ідэалагічнага кантэксту. Тое самае, там прафсаюзы мусяць абараняць правы працоўных, там, а не быць нейкім там прывадным рамянём партыі і дзяржавы. І, ну, таксама там выбары, гэта як, ну, вот, інстытуцыйны элемент дэмакратыі. Ну, такая буржуазная рэвалюцыя. То есть белорусы восстали как буржуа, а ведут себя на улицах как буржуа? Как вы сказали, ближайшие аналоги это где? Вот Северная Европа, Паўночная Европа, да, там вот это рухи конца 19 столетия, ну, ничем подобным, да, это не гвалтоўная масса людей, якія збіраліся, выступали к парламенту, надали правы, наконец, як бы абмежавалі правы монарха, як бы усталявалі там дэмакратыю, выборы свабодныя, справядлівыя па міжнародных стандартах. Вот мы нешта вот за гэта выступаем зараз. Прычым тое самае тычыцца, ну, праектаў, ну, рэфармавання вот, эканомікі ці нешта такое. Беларусы не хочуць масавай прыватызацыі, радыкальных рэформаў. І прычым я думаю, што там самая найлепшая стратэгія будзе і не весці вось пры перамозе рэвалюцыі ніякіх такіх рэзкіх пераўтварэнняў а-ля там трансфармацыі пачатку 90-х гадоў, там шокавая тэрапія там у Польшчы, масавая прыватызацыя. То бок гэта мусіць так і заставацца такой вось сацыяльна арыентаванай такой вось эканомікай з там павольным рэфармаваннем, павольнай рэструктурызацыяй дзяржаўнага сектару эканомікі, павольным там усталяваннем там карпаратыўнага кіравання там і ўжо потым магчыма там раздзяржаўленне некаторых там буйных там прадпрыемстваў. Але гэта такі працэс, які можа заняць там 10-15 гадоў. А вот Лукашенко до этого нравился же белорусам, правильно? Ну, так, им подобался. А чем нравился? Просто вот смотрите, если появились буржуа, и они хотят буржуазного, а до этого чего не хотели? Лукашенко был, как бы, он был похож на буржуазного лидера? Ну, Лукашенко рэзанировал з настроямі грамадства, асабліва там у пераходны перыяд там 90-х, абяцаўшы ім ну, такі сацыяльны кантракт абмену дабрабыту, там дзяржава клапоціцца пра ваш дабрабыт, абменьваючы гэта на іхнюю палітычную лаяльнасць. Вы не лезете в политику, як бы, а мы забяспечваем вам як бы, запустим заводы, усеагульная занятасць. Вот у Беларусі гэта ж такі культ. Як бы усе мусяць быць там занятыя. Беспрацоўя ж у нас няма, як бы афіцыйна. Яно сапраўды вельмі малое. Людзей там не звальняюць. Але потым пачаў расці ну, такі разрыв. Па-першае, разрыв у тым, што людзі ўсё адно арыентуюцца на міжнародныя стандарты жыцця. То бок чалавек у Беларусі ці ў Афрыцы, ці ў Расіі, ці ў Злучаных Штатах, ён ўсё роўна арыентуецца на глобальны стандарт спажывання, які ёсць. Ён вот, жыве ў агульным глобалізаваным спажывецкім грамадстве, чытае, як бы бачыць там адно і тое самае, там прыкладна, і яго стандарт жыцця як бы фармуецца глобальным там сусветным рынкам. І беларусы таксама арыентуюцца на як бы глобальны сусветны рынок, і далей неэфектыўнасць там
дзяржаву там кіраванне эканомікай у тым ліку, яно прыводзіць да разрыву таго, што мы ж хацім жыць так, як бы, да, а вот тут незадавальняючая там сітуацыя. І ў крызісныя часы, калі там эканоміка вельмі моцна падала там у 2011, гэта прыводзіла да такіх спантанных выступленняў людзей там на вуліцах. Ну і тое самае. Ну, людзі бачаць, што нам так вот не даюць тое, што як бы трэба. А з іншага боку паўстаў вельмі вялікі прыватны сектар у Беларусі. Людзі пачалі зарабляць больш, значная частка насельніцтва пачала працаваць у структурах там прыватных прадпрыемстваў, зарабляць там больш. Ну і как бы зарабляючы больш, як бы яны закрылі гэты матэрыяльны блок. Пачалі думаць пра іншае. Пра вот сацыяльную там розную актыўнасць, нейкія там культурныя там праекты. Ну, што я магу зрабіць вот для людзей, да? І пачала такая вот павольная структурацыя і паварочванне людзей да грамадскага. Не скажу да палітычнага там, да, але да грамадскага яны паварочваліся. Як упарадкаваць там жыццё там нам сваёй тэрыторыі, як там стварыць нейкія там добрыя рэчы, як там нам палепшыць жыццё ў там сваім горадзе, што нам зрабіць з культурай. Ну, такое. То есть главная ошибка, которую совершил Лукашенко, это позволило белорусам обрасти, хорошо зарабатывать, относительно. Если бы белорусы продолжали быть в полунищем состоянии, там, со средней зарплатой в 100 евро, то, в общем, никаких претензий к нему бы не было. Ну, вот я не ведаю. Прыватнаму бізнесу. Не помешало бы. Да, не дазволіў. Ну, вот тут же такая, а ці мог ён зрабіць інакш, да? Тому што, усталёўваючы такі сацыяльны кантракт, дабрабыт на палітычную лаяльнасць, ты мусіш там клапаціцца па дабрабыт. Дзяржава неэфектыўная, там тады хай прыватны сектар там забяспечвае дабрабыт. Як бы яны шукалі ў гэтай мадэлі гэтыя рэчы звязаныя з дабрабытам. Бо калі б гэтага дабрабыту не было, то гэта выклікала б адток людзей з Беларусі. Мы патраплялі ў так званую пастку беднасці. Гэта б вымывала там прафесійныя кадры, там актыўных людзей, гэта падрывала просто там сам эканамічны там магчымы эканамічны рост, да. І можна было б, конечно, да, пераўтварыць Беларусь такую там, да, краіну цалкам вот з вельмі нізкім узроўнем там нацыянальнага доходу. Тады, да, можа было б і стабільна. За доўгі час, да, там усталявалася такая бядночча, страхалюддзе. То есть, в общем, рост благосостояния подорвал стабильность в Беларуси? У пэўным сэнсе так. Андрей, калі ўсё ж таки зараз мы атрымалі штуршок, ці грамадства само сабе дало такі пендаля штуршка, каб развівацца больш хутка як нацыя, фармавацца як нацыя, але адначасова ідзе размова толькі пра нейкія такія вось справядлівасць, і вось там выбары і гэтак далей, не ідзе пытанне пра нейкія там нацыянальныя складнікі, то такой нацыі у гэты перыяд нацыянальная нейкая ідэя патрэбная ўвогуле? Вот у меня няма ніякіх праблемаў з нацыянальнай ідэяй як бы ў нацыяналізме. Беларускі нацыяналізм ён там мае вельмі там простую ідэю, там, якая была абяцаная, але не споўнілася. Там гэта свая дзяржава для беларусаў, дзе самі беларусы вырашаюць, як яны тут жывуць на гэтай тэрыторыі. І просто як бы яна не склалася як дэмакратычная, як у Габермаса там нацыя мусіць там мець тры складнікі: тэрыторыя, дэмакратыя, і ўласна нацыя, як супольнасць. То бок у нас ніколі не было гэтай супадзення ўсіх трох складнікаў. Мы не споўніліся ў гэтым сэнсе як паўнавартасная нацыя з усіх кампанентаў. І як бы супольнасць складвалася так ці інакш, агульнае ўяўленне пра сябе як пра беларусаў там сфармавалася. Дзяржаўнасць і тэрыторыя была, але дзяржава была заўсёды чужая. Это, лукашэнкаўская дзяржава гэта чужая у сэнсе таго, што супольнасць не кіруе гэтай дзяржавай, дзяржаўнымі інстытуцыямі. Таму павяртанне дэмакраты гэта цалкам лагічнае завяршэнне нацыянальнага праекту 20-х гадоў.
тут у Беларусі. Вот эта нацыянальная ідэя, она у нас такая вельмі простая, а ў сучасным свеце, ну, натуральна, што калі, можа, там раней людзі адштурхоўваліся ад этнічнага разумення нацыі, то зараз у Беларусі цалкам грамадзянскае разуменне нацыі. Атрымліваецца, што патрэбы нават у гэтай вот нацыянальным будаўніцтве, якое зараз праводзяць Беларусі, патрэбы ў такіх складніках, як там мова, да прыкладу, там нейкія гістарычныя, там іншыя каштоўнасці, традыцыі, культуры, іх няма. Ну, няма патрэбы у гэтым, як у мэтнанакіраванай палітыцы з боку, не ведаю, ну, тых, хто там сёння з'яўляецца лідарамі рэвалюцыі, там, ці там будучай дзяржавы, там, этой нацыянальнай палітыкі, ну, такога не патрэбна. І мне вот забаўляла рэакцыя там такіх больш радыкальных беларускіх нацыяналістаў, якія вельмі перажывалі пра тое, што у кампаніі Бабрыка, у кампаніі Ціханаўскай няма нацыянальнага складніку. Там, ну, чырвона-белыя сцягі там не выкарыстоўваліся на пачатку, там яны не гаварылі па-беларуску, там. А мне было гэта вельмі смешна, таму што у нас абсалютны вот такі баланс якасных там, і культурнага гумусу на баку беларускага нацыяналізму. Так там усё ёсць, да? І ўсё ж добрае, што як бы зроблена там у культуры, гэта накоплена там, да? І калі гэтаму даць, ну, там проста магчымасць развівацца, і яно не будзе падаўляцца, яно само захопіць усё. І вот яно захапіла палітычнае, ну, на раз-два. Як бы яны не маглі гэтаму супраціўляцца, таму што людзі самі гэта вынеслі. Як бы самі паставілі гэтыя сцягі, самі пачалі спяваць гэтыя песні, самі як бы пачалі ўцягваць гэта ў кантэкст рэвалюцыйна-палітычных падзеяў. І яно стала беларускім само ў нейкім сэнсе. І вот так яно і будзе далей. Ну, выбачайце, само. Калі б 26 гадоў вось гэтыя, вось, ну, як так сказала Ціханаўская, так, няўдачнікі там не насілі гэтыя сцягі, то адкуль бы... Вот, так я пра гэта зміцер кажу, што як бы тое, што было зроблена за гэтыя 26 гадоў, яно такое па колькасці і глыбіні там культурнай, перш за ўсё, беларускі нацыяналізм, ён вельмі моцны, як культурны нацыяналізм. І культурна там зроблена столькі, як бы што, ну, няма, ну, ніякага іншай магчымасці тут развіцца, ну, багаццю чагосьці іншага. Яно само выйдзе, само захопіць, просто не трэба гэтага, ну, рабіць, ну, вот такой праграмнай палітыкай, там, беларусізацыі, там, як гэта было там у там 20-е гады. Ну, само зробіць, ураўняйце ў правах беларускую і рускую мову, і праз там 20 гадоў вы будзеце мець, ну, там, палову беларускамоўнага насельніцтва, як бы, у Беларусі. Будзе вырашаная назаўсёды, як бы, праблема з мовай. Ты зараз кажаш пра тое, што вот зараз давайте мы будзем змагацца менавіта за гэтыя каштоўнасці, вярнуць выбары, вярнуць справядлівасць, вярнуць выкананне законаў, а ўсё вось як сцягі на вуліцы бел-чырвона-белыя самі вярнуліся, так вернецца там і павага да традыцыі, культуры беларускай, мова вернецца ў ўжыванні. Вот вы знаете, якія самыя запатрабаваныя лекцыі? Вот Летучы універсітэт зрабіў такі райдер там лекцыяў людзей, дзе лекцыі ад ну, там розных пытанняў пра беларуская культура, там мова, сімволіка, гісторыя, да, там лекцыяў па фізіцы, там і рознага такого. Ну, самае запатрабаванае, ну, на першы час па ўстане дваравой актыўнасці, гэта лекцыі па сімволіцы, гісторыі сімволікі, там вот элементам там беларускай гісторыі, там вот там 20-х гадоў, вот такое. То бок людзі самі гэтым цікавяцца. Самі, ну, яны ж вот выбіраюць з ліста. Ну, ім жастока даводзілі, што гэта фашысцкая сімволіка, а людзі зараз вот как бы выйшлі на вуліцы пад гэтым, але думаюць, хай жа ж мне ўсё-такі раскажуць і дакажуць, што гэта не фашысцкая сімволіка. І ўсё ім прыязджаюць, распавядаюць, яны радыя, як бы яны ведаюць іншае. А вот такой вопрос. Никакого гвалту. Почему не работает вот, пропаганда официальная государственная, почему она никого не цепляет? Зараз яны просто драматычна нашкодзілі самі сабе падчас коронавірусу.
То бок раней ніколі гістарычна не было такога падзення даверу да дзяржаўных медыа як летам вось гэтага году. Это просто вот, да, для іх. Таму гэты фактар, а другі фактар, вось людзі, такая была надзея там пэўная на перамены са з'яўленнем новых палітычных фігураў. Там Бабарыка, гэта фігура з эстэблішменту, там якая там прыйшла, там Цыпкала, і людзі чакалі нечага такога. Каб яны вот паверылі ў змены, яны мусілі ўбачыць новыя твары рэспектабельнага характару. Такая запыт у грамадстве быў, мы яго фіксавалі. Я пісаў пра гэта яшчэ, можа, там у красавіку, што любая рэспектабельная фігура там з нейкай там праграмай, там яна захопіць там увагу, і таму зараз, калі вы хочаце думаць там пра нейкія палітычныя змены, фармуйце палітычныя каманды, там шукайце палітычныя як бы каманды, прадказваючы этот пэўны крызіс, прыкладна на гэты перыяд там, да. І яны здолелі зрабіць яшчэ адну вельмі вялікую рэч у інфармацыйнай прасторы, што знізіла давер там да дзяржаўнай прапаганды. Яны перакрылі па колькасці ўзгадванняў і проста вот грамадскай увагі, на што людзі глядзяць Александра Лукашэнку. Ёсць маніторынг трендаў, якія робіць Міхаіл Дарашевіч па запытах у інтэрнэце там прозвішчаў. І вось пэўнага перыяду выхаду Бабарыкі у інфармацыйнай прасторы, потым Ціхановская, і нават зараз яны дамінуюць як бы інфармацыйнай прасторы. То бок людзі перасталі глядзець і слухаць галоўнага ньюсмейкера як бы Беларусі, і яны знайшлі іншых ньюсмейкераў як бы ў Беларусі. І гэта, канешне, вельмі моцна падрывае как бы давер да дзяржаўнай прапаганды, дзяржаўнага наратыву ўвогуле. То есть пропаганда работала как работала, просто появилась параллельные медиа, и люди ушли туда, правильно понимаю? Часткова. Это дадаткова. Інфраструктурна гэта выглядае так. Людзі змясціліся з тэлебачання да інтэрнэту, інтэрнэт стаў там паловы, і ў інтэрнэце стварылася такая сітуацыя, што недзяржаўныя медыа і новыя медыа, як блогеры, яны татальна перавешваюць долю па аўдыторыі дзяржаўных медыа ресурсаў. Але гэта інфраструктурна. Мне падаецца, тут больш важна, што людзі маглі б тупа ўсё роўна глядзець на Александра Григорьевича Лукашенка, як бы, і от, што ён сказаў, там, мусолі. Раней жа, чтоб ён не ляпнуў, там, все мусолілі, што тут Лукашенко сказаў, там, пра гэта, што ён меў на ўвазе, там, зараз, там, ляпнуў і ляпнуў, чарговая нейкая фігня ляпнула, як бы, яны глядзяць на іншых, да? А што там Ціхановская ляпнула, там, што за ультыматума, давайте, там, мярку, магчыма, немагчыма. А Бабарыка там вот сказаў, што як бы, там шмат ён што нагаварыў, што я буду офіс у КДБ дзяржаць. І ўсе там пайшлі за гэты офіс у КДБ. Ён галоўны ньюсмейкер, там Ціхановская галоўны ньюсмейкер. Вось гэта вельмі вялікі там зрух грамадскай увагі. Просто глядзелі на одно, а сталі глядзець на іншае. Александр Григорьевич испортил все сам. Во-первых, не вовремя не пресек рост благополучия, а с ним нужно было бороться. Для того, чтобы... он и спробовал, там, вшивые блохи, там, все. Не, я имею в виду экономическими методами. Нужно было давить бизнесменов и вообще все успешные предприятия, которые здесь давали людям деньги. Это была большая ошибка. Нужно было удерживать людей в состоянии, когда они рады, что у них есть хлеб, молоко и там как бы какая-то крупа. Это раз. А во-вторых, слишком уж сильно нахамил во время коронавируса. Ён увогуле гэта ён так апошнім часам некалькі гадоў рабіў, спрабуючы пакрыўдзіць, не толькі ён, там Качанова там пастаралася там медыкаў абразіць там, а вот яны так спрабавалі у 2017 годзе. Гэта таксама адзін з пераломных момантаў, калі дзяржава палезла ў кішэню людзям там. А гэта таксама вот такое вельмі беларускае, кшталту ты мне можаш, канешне, не забяспечваць там умовы, але вот ёсць маё там, да, я сам зраблю як бы як мне трэба, я буду круціцца, як бы знайду выхад з гэтай сітуацыі. І людзі круціліся так, асабліва там малыя гарады, там это паехаць папрацаваць там у Расею ці там у Менск ці там на захад, там вярнуцца там з
з грашыма, это так было нормально. А тут дзяржава як бы полезла ў кішэню, назвала іх дармаедамі, это абурыла людзей. Ну, там першыя масавыя геаграфічныя пратэсты, якія паўтарыліся зараз з такой геаграфіяй. То бок вот гэтая геаграфія спачатку появілася ў 2017 годзе. Вось, ну, яны так даволі доўга абражалі. Мне цікавую гісторыю распавядаў адзін з журналістаў былых, які быў набліжаны да вот, арганізацыі медыапалітыкі адносна самога Александра Григоровича. Ён сказаў, што мы некаторы час зразумелі, што лепш Лукашенка не даваць першай навінай, да, тому што ён стаў казаць ну такія рэчы, якія чым больш ён кажа, тым больш гэта людзям не падабаецца. Таму яны спрабавалі скараціць сюжэты як бы і адсунуць іх не на першы план, да, просто каб Лукашенка не псаваў сабе рэпутацыю, але ну як бы начальство не дазваляла, як бы вот медыапалітыка вываду на першы план Александра Григоровича, які казаў усё больш дурныя рэчы, яна, канешне, ўплывала на незадавальненне там беларускага насельніцтва. Можа, каб яго хавалі трошкі, да, можа там вот давалі менш з яго, можа больш інтэрпрэтацыі, то гэта выглядала трошки больш прыстойна. А вот представьте себе такую ситуацию. В 2015 году после выборов Александр Григорьевич побеждает, но он начинает, например, у него какая-то появляется новая фишка, он начинает все время ездить в Сингапур для того, чтобы смотреть, как устроена IT-краина. И потом еще в какой-нибудь там район Китая, в котором тоже вот много IT. И рядом с ним, и он, в общем, берет на вооружение вот ту риторику, которой пользуется Цепкало. Да, то есть он говорит о том, что вот есть новые сверхсовременные способы там, зарабатывать деньги в этом мире, там, делай софт, делай там всякие вещи. И ну, то есть, Александр Григорьевич изменился. И из вот, человека, который очень хорошо разбирается, как сеять долгунец и теребить его, и там, ухаживать за коровами, он меняет риторику и вот переезжает вот туда. Вот это как бы... И при этом начинается какой-нибудь такой, ну, по белорусским меркам, заметный уровень роста зарплат. Ну, чуть-чуть как-то оно все начинает выгружаться. И вот, допустим, к коронавирусу Александр Григорьевич подходит в такой ситуации. Он уже почти сменил риторику, или как-то он умудрился ее скомбинировать, вот эту сельскохозяйственную, вот с этой новой айтишной, там, электронной. И при этом он не хамит никому. Вот в такой ситуации он бы выиграл выборы или нет? Ён бы мог выиграць выборы нават... Я имею в виду, что по-настоящему. Нават ён бы мог выиграць выборы, калі б ён вёў нармальную палітычную кампанію. Калі б нават з пачатку палітычнай кампаніі ў траўні Лукашенко проста рэзка змяніў сваю рыторыку ў адносінах да там грамадства там коронавірусу, сказаў, што ну там сказаў бы, што ну, мы трошки, канешне, недаацэнілі сітуацыю. Трэба было ставіцца як бы інакш. Давайте вот зараз вот рабіць іншыя рэчы, каб ён пайшоў да людзей, каб ён ну, там былі нейкія такія спробы, калі ён там у берасці ездзіў, ці там Качанова сустракалася з нейкім там актывам, але далей ён не вёў палітычную кампанію, ён не звяртаўся да людзей, да сацыяльных групаў там з нейкімі прапановамі, там як бы праграмамі, просто звычайнай ну чалавечай там спробы размовы. А раней ён вот так вот размаўляў з людзьмі. Ён ездзіў, асабліва калі браць ну, там, кампанію там, ну, першую ягоную, ён увогуле быў вельмі адкрыты. Ён сустракаўся там ад навуковых супрацоўнікаў там, да людзей там, сельскай мясцовасці, там, працоўнікаў калгасаў там, і гэтак далей. Ён як папуліст ну, выйграў, адчуваючы вось гэтыя ну, настроі людзей. Зараз гэта была цалкам замкнёная кампанія, накіраваная на ўзмацненне сілавога блоку. То бок Лукашенко пачаў весці палітычную кампанію пасля таго, як ён прайграў выбары. Пасля выбараў ён пачаў збіраць гэтыя мітынгі, там нешта прамаўляць да людзей. Вот каб ён рабіў гэтае, амаль тое самае, што вот людзі паехалі з турам там па Беларусі, это нашы 3 грацыі, Лукашенко ж не рабіў такога. У яго была там свая сацыяльная база.
Таму што была не ведаю, таму што была зробленая стаўка на я моцны лідар, я ўсіх і так як бы тут пакажу, я водзе краіну трымаю, і яго ў гэтым упэўнівалі амаль усе, там ведаеце, ад там Качанова і бліжэйшага там акружэння, магчыма, не прапускаючы да яго дрэнныя навіны там, да, ну там умоўна незалежных аналітыкаў кшталту пра Германа і там часткова нават Юрыя Дракахруста, там якія любілі казаць пра тое, што ну тут усё кантраляванае, тут як бы ну ўсё трымаецца, як яно трымаецца, грамадская падтрымка вялікая. От Манаеў гэты дыскурс зараз укідвае. Вот яны ж пра гэта пастаянна казалі. Ну і людзі верылі ў тое, што так яно ёсць, грамадства падтрымлівае Александра Григоровича, няма ніякіх праблемаў, няма ніякага крызісу даверу, і ўсё будзе нармальна, таму што трэба толькі гэтых маргіналаў наказаць пасля выбараў, якія натуральна выйдуць, і ўсё, і будзе далей нармальна. Ну, можа, нейкія там праблемачкі ўзнікнуць на працягу 1-2 гады там з Еўропай, і там, ну, але это павырашаем. І вот на гэта была зроблена стаўка. Давайте, уже наближаючыся до завершэння нашай праграмы, ўсё ж таки вернемся да пытання нацыянальнай ідэі, і ўсё ж таки вось зараз гэтае грамадства, вот, ну, ты сказаў, што нацыянальная ідэя відавочная, але ці відавочная яна ўсё ж таки да большасці беларусаў, ці ёсць у іх патрэба, каб нехта ім сфармуляваў гэтую нацыянальную ідэю, ну то есть вот яна можа ёсць там, вітае вот у паветры, яны адчуваюць, што яна вітае, вот каб нехта сказаў: о, раз, два, тры словы там выцягнуў, вось яну скампанаваў, ці яны і без яе вот так вот добра вот далей рухаюцца. Я ўпэўнены, што няма патрэбы фармулявання нацыянальнай ідэі, ну, у нейкім тэксце, там наборы нейкіх там яркіх тэзаў ці нешта такое. Яна ёсць. Яна, ну, зноў-такі, яна вельмі простая, зараз выражаецца як бы у вяртанні сваёй там дэмакратычнай дзяржавы, кіраванні сваім лёсам. Ну, то бок такі падставовы грамадзянскі нацыяналізм і не больш за тое. І ён зараз ну, асэнсоўваецца і раздзяляецца людзьмі, ну, прынамсі, у вось гэтым рэвалюцыйным пад'ёме. Складана сказаць, чым ён завершыцца, да? Ці захаваецца гэтае адзінства, ці зноў-такі ну, это проста сітуатыўны факт, які звязаны з супрацьстаяннем там гэтай уладзе. Але мне падаецца, што ўсё будзе нармальна. І ну вот уявім сабе, што вот вы на гэтую тэму пішаце свой аналітычны артыкул, ці рыхтуецеся да лекцыі. Вы ж не будете вот так вот гэтую вот тэму апісваць зараз, вот як вы сказалі, апошнія там 4 сказы. Вы ж напішыце што-нибудь коротко, вот як бы яна гучала напісаная у вашай лекцыі ці артыкуле? Нацыянальная ідэя як бы Беларусі, якая зараз раздзяляецца як бы людзьмі, справядлівасць, дэмакратыя, дзяржаўнасць. Ну, калі хаціце, як бы, мне яшчэ больш паэтычная такая рэч падабалася в абмеркаванні з Романом Касціцыным, які там асацыяцыя камунікатыўных кансультантаў. Ён сказаў: вот зараз з'явілася і сфармулявалася вот нацыянальная ідэя такім чынам: самарэалізацыя. То есть вот вышыня піраміды Маслоу. Усе беларусы хочуць самарэалізацыі. І вось гэтая самарэалізацыя, яна патрабуе проста нармальных правілаў гульні. Дайце нам самім вырашаць, і мы самі ўсё зробім. Вот такая нацыянальная ідэя. Дайце нам магчымасць, і мы самі ўсё зробім. Ну вот нарэшце. Дзякуй вялікі. Ад крамы Сымбальбай, Еўрарадыё і праграмы Ідэя Х, вось такі вось кубачак з нашымі сімбалямі. Бачыце, вот далі нам магчымасць, і мы самі вось ўсё зрабілі. Андрэй Егораў, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, праграма Ідэя Х. Слухайце і глядзіце нас, даем вам магчымасць, а вы самарэалізуйцесь у праглядзе нашай праграмы. Ідэя Х на Еўрарадыё.